Дзе старонку? У інтэрнэце старонку ці яшчэ адзін канал стварыць? Евген, усяго ж такі 19 выпускаў нам спатрэбілася, каб раскруціць мільёнаў. Подкат, блин. Я просто, Лёша, гэта вынікае з таго, што ты падзяліўся статыстыкай пра тое, што выпускі, дзе мы на пачатку абмяркоўваем беларускую лаянку, секс-скандалы, яны заўсёды залетаюць лепш, набіраюць больш праглядаў. Так, таму вось цяпер будзем з гэтага. Ёсць такая статыстыка. Я не ведаю, можа я прыдумаў, але вось у нас у мінулым выпуску секс было ў пачатку назвы, і ўсё, і 1000 праглядаў. Ну, нібыта класна. Так, а гэта ты гэта не звязваеш, што ты зрабіў гэта відэа разам з цёмным лёсам, то бок яно і там падцягнулася? Не, гэта наогул ніяк не звязана. Я ўсе нашы выпускі на цёмным лёсе таксама публікую. Ну ладно. Секс і чакаем 1000 праглядаў і праслухоўванняў. І нарэзачка такая будзе ў нас. Так. Зрабіце, калі ласку, з гэтага шортс. Што вы, даражэнькі, як у вас справы? Ці вас яшчэ не звольнілі праз шаі? Зато мы зразумелі, што цябе турбуе. О, так. Мы сёння шмат пра гэта размаўляць будзем. І пра справы, і пра звальненне праз шыі. Справы. О, я веласезон адкрыў. 100 кіламетраў адразу, сходу просто. Потым 2 дні не мог хадзіць нармальна. Ну, вот так не робіцца, але окей. Так. Вось. Катаўся тут непадалёк. Класна. Всё. Ну, у тебе што? Што у тебе, Эмілія? Раскажы нам. У мяне вясна. Дарэчы, гэта ж наш першы вясновы выпуск атрымліваецца. Мы зіму перажылі. Так. Вясна. Так, гэта наша першая супольная вясна ў гэтым падкасці, таму гэта класна. А навогул, канешне, надвор'е так дзейнічае вельмі станоўча, вельмі натхняльна. Вось, я сёння была ў бібліятэцы, хацела з вамі падзяліцца. Не памятаю, ці узгадвала ў гэтым падкасці, але дакладна узгадвала, дзесь там у інстаграме распавядала, і вам асабіста пра тое, што я хацела зрабіць у бібліятэцы ў маленькім горадзе, дзе жыву, беларускую палічку з беларускімі кнігамі. Бо у нас ёсць кнігі па-расейску, па-французску, па-нямецку, на розных мовах, па-беларуску не было. І, канешне, мне трошку забалела сэрца, і яшчэ восенню я да іх хадзіла, прапанавала, кажу, давайте прынесем кнігі, і будзе палічка па-беларуску, калі нават па-расейску ёсць. Яны пагадзіліся, мы сабралі кнігі, беларусы з ўсёй Польшчы, не толькі з Польшчы высылалі кнігі. Я ім занесла, потым наведала іх праз тыдзень, потым праз месяц, а палічка не з'яўлялася. Я пачала хвалявацца. Потым яшчэ, то бок я там была шмат разоў. Мне кажуць, вось, напэўна, будзе, мы там занята. Я ім напісала ліст, таму што думаю, можа, я хожу да бібліятэкаркі, которая кнігі выдае, яна не ведае. Трэба ў адміністрацыю. Напісала ліст. Мне не адказалі. Таму сёння я вырашыла ісці. Калі не сварыцца, то прасіць апдейт. Вось. І што? Мне сказалі, што ўсё добра, карацей, мы міла паразмаўлялі, аказалася, што працэс гэты вельмі доўгі, то бок яны кнігі належным чынам павінны там зарэгістраваць, і пакуль што яны апрацавалі толькі 3 кнігі, але абяцаюць, што неўзабаве яны з'явяцца, і вось у бібліятэцы будзе беларуская палічка. Я, конечно, хвалюся, хто будзе браць кнігі, таму што я налічыла ў сваім горадзе 14 беларусаў. Ужо нешта. Таксама маё пытанне акурат. Куды беларускі? І наогул, навошта там расійскамоўныя кнігі? Няўжо палякі, яны цікавяцца расійскай мовай, нават у невялічкіх мястэчках. Невялічкае мястэчка там, я думаю, у вас некалькі дзесяткаў тысяч жыве, гэта не тое, каб... 40 тысяч. Але ўсё роўна. Але ведаеш, калі ёсць... Так. Это вельмі побач за Вроцлавам, у сэнсе там жыве шмат розных людзей, таксама людзей. Здымаюць кватэры. Я просто буду ўсіх прымушаць сваіх сяброў беларускіх з Вроцлава прыязджаць у бібліятэку у лясніцы, каб гэты попыт неяк ствараць. Лёша на ровары прыедзе па кнігі. Але глядзіце, у які час жывем. Мы за месяц ствараем новыя стартапы, так, будуем атамныя станцыі, каб питаць шаі дата-цэнтры, але пры гэтым рэгіструем у бібліятэцы кнігі па адной у месяц. Гэта вельмі цікавая такая дыспрапорцыя. А як павінна быць вось у тваім меркаванні гэтым тэхнакратычным
што павінна змяніцца? Мы павінны запампоўваць сабе адразу ў голову ўжо кнігі? Не, мы павінны, навайбкодзіць гэтай бібліятэцы аплікацыю, праз якую яны ўсё хуценька змогуць зрабіць, бо я ўпэўнены, яны там на вось гэтых картачках, ведаеш, што яны ўкладаюць потым в такую шарманку. Вось яны так працуюць, і гэта... Ну, у Вроцлаве у нас, дарэчы, у бібліятэцы ўсё гэта ёсць. І нават у нас ёсць сметнік, ён выглядае як сметнік, і, на жаль, быдлосы мясцовыя думаюць, што гэта сметнік, але гэта скрыню, якую можна гэтыя кніжкі заносіць нават ноччу. У сэнсе, калі бібліятэка закрыта, ты можаш прыйсці, просто пакласці ў спецыяльны яшчык кніжкі. А з чаго ты вырашыў, што яна выглядае як сметнік? Там просто скрыня вісіць. Ну, ладно, я не буду казаць. Карацей, нармальна там скрыня. Нармальная скрыня, нармальная, але можна паблытаць. Слухайце, ну я думаю, што гэта пытанне прыярытэту. Вядома, калі тут справа не моцна грашовая, то каму на халеру здалася гэтая бібліятэка і гэтыя палічкі. А кнігі па-расейску там хіба стаяць шмат гадоў, і бібліятэцы асабліва не звяртаюць увагу на тое, што тут адбываецца. Ну, не ведаю, прынамсі на ліст мне не адпісалі, і я на іх ўсё роўна крыху пакрыўджаная. То бок там напісаць 2 сказы, што так апрацоўваем, ну гэта ж... А гэта быў папяровы ліст ці e-mail? Так, мы ў лясніцы камунікуем толькі праз папяровыя лісты. Гэта вам не Вроцлаў. Галуба? Так, у мяне тут галубка. Не, гэта быў электронны ліст такі ў афіцыйнай форме, афіцыйны запад. Вось, ну, але неважна. Галоўнае, што палічка з'явіцца, я спадзяюся, таму сябры ўсіх запрашаю па чарзе прыходзіць і браць кнігі. Таму што кнігаў там не так шмат, напэўна, быць. Будзе нагода, дарэчы, туды катацца. Там акурат 100 кіlometrаў туды і назад. Я замяраў ужо ў мінулым годзе. Таму так, толькі ты спачатку каласы пацярпом твои чытай. Лёш, табе не выдаюць новыя кніжкі, пакуль ты не прачытаеш. Я ў працэсе. Слухайце, ўсё норм. Працэсе чаго? Я ў працэсе спытацца, Яўген, як у цябе справы. У мяне добра, бо, па-першае, у нас таксама свеціць сонца і тыпу 16 градусаў, і ўвогуле вельмі прыгожа, і я вельмі рады, бо для мяне апошні месяц быў вельмі складаны ў сэнсе надвор'я, тэмпературы і так далей. І я еду ў адпачынак, ужо ў сапраўдны адпачынак без аніякага варкейшана ў гэтую суботу, і таму я вельмі рады. А ты ж толькі учора з Канараў вярнуўся. Ну, гэта не учора было, гэта было месяц таму, Эмілія. 2 выпускі таму, ведаеш, для нас гэта учора. Так. 2 выпускі. Ну, я ў двукосі ўзяла, ў сэнсе я показала. Ну, колькі можна сядзець, вось колькі? Ужо не магу. Дзе, на Канарах? Тут, на Канарах было добра. Вось, таму я таксама еду катацца на ровары, вось, таму будзе крута. Слухай, так ты ўжо ў красавіку таксама кудысьці ляціш у наступным месяцы і да нас заязджаеш. Ці гэта штосьці? Слухай, ну зайздросці ўжо моўчкі, ну што ты завілася, а? Не, ну трэба разабрацца. Што гэта за... Цікава. Нон-стоп, Эмілія. Жыццё, яно кароткае. Вось калі, не ведаю, можа мне заўтра шаі заменіць. Трэба насалоджвацца, правильно? Так наадварот, калі заменіць, можна адпачываць, ну класна ж. Тебе будзе столькі часу? Незразумела. Дакументы забяруць, скажуць, нам тут шаі лепш, каб жыў, а не ты. Все будзе добра. Так, такія навіны, таму я вельмі шмат працую, бо я таксама хачу, мне падаецца, першы раз паляцець без лаптопа, без ноутбука у адпачынак, і так, звычайна беру ноут, і калісьці там па вечарах нешта гляджу, што насамрэч не вельмі здарова, все гэта ведаю, і вось я хачу паехаць без ноута, і таму дапрацоўваю тут всялякія штукі. Учора сядзеў у офісе да 19, напрыклад. А ты па сваёй волі гэта робіш, ці там проста так усё гарыць, што няма выйсця? Это некая залежнасць, варкагалізм. Не найгоршая залежнасць, але не самая таксама карысная і прыемная. Ну так, то бок гэта залежнасць, бо я нібыта ў менеджерскай пазіцыі, нібыта перыядычна патрэбна, ведаеш, нейкі апрув даць ці яшчэ нешта, і, карацей, гэта заўсёды было так, але я хачу гэта змяніць, і у мяне ёсць падтрымка ад калегаў, і таму... І ад нас, Яўген, ад нас таксама. І ад вас, што самае важнае. Вось. Слухай, ты не хочаш з кнопачным тэлефонам паехаць? Гэта не жарт. Гэта не жарт. Гэта, магчыма, добрая ідэя, але ведаеш, Лёш, крок па кроку.
Окей. Таму гэтым разам Я без паспрабаваў, лаптопа. цікава. Так, у мяне ёсць, дарэчы, кнопачны тэлефон, які я калісьці набываў з гэтай мэтай, каб... Ну, ва ўсіх беларусаў ёсць кнопачныя тэлефоны. За мяжой, ведаеш. Ну так. Пачынаем з вами 19-й выпуск падкаста «Каласы пад сярпом Шаі». З вами я, Женя, таксама Лёша і Эмілія. Яху, прывітанне. Вашыя Шаі сябры, пакуль яшчэ Фіга сабе, жывыя ты Шаі назваў, сябры. Дзякуй. Так, у вашых навушніках, на вашых экранах мы тут што робім? Мы шукаем цікавыя навіны і з іх робім цікавы сцэнар і потым пра іх вам расказваем. За сцэнар, Таксама цікава. як заўсёды. Так, цікава расказваем і за сцэнар, як заўсёды, дзякую, Лёш. Ну што? Ось гэта падкат. Ось гэта не трэба казаць. Навошта ты Я гэта да цябе не падкатываў. Ты колькі разоў кажаш? Падкат. Не падкат. Пачакайце, я просто праслухала, што ты сказаў. Вогуле нас не слухаеш, блин. Я просто ўжо падрыхтавалася, што тэма будзе буйныя гульцы. І адключылася загадзя. Прабачце. Жартую. Я падзякаваў Лёшы за яго працу і адданасць праекту. Якому? Дзякуй нам усім за гэта. Вырашаць слухача. Пайшла ты нахер, Эмілія. Я гэта ўсё вырезаю, ўсё. Пакінь хаця б для шорца. Ну, для шорца можа быць. Для шорца. Не, Лёша, калі сур'ёзна, то, канешне, дзякуй табе. Гэта вялікая адданасць. Добра. А мы з вами пачынаем з нашай самай цікавай рубрыкі «Буйныя гульцы». Насамрэч, яе вельмі нетыпова сёння пачынае Эмілія. І таму давайце, калі ласачка, пакуль яна сфокусаваная тут з намі, попросім яе нешта нам распавесці. Не, між тым Эмілія ўжо пачынала у нас «Буйных гульцоў». Я нагадаю, 3 выпускі таму мы таксама здзіўляліся. Калі чэсна, я не памятаю. Мне здаецца, мой мозг гэта выцесніў як нейкі негатыўны досвед. Добра, але тут... Так, вядома. Гэта проста весяліначка такая, насамрэч, тут навіны-то асаблівай няма, але проста цікавы факт, напэўна, вы бачылі, вы дакладна бачылі, не ведаю, слухачы, можа, таксама, відэа з саміта па штучным інтэлекце ў Нью-Дэлі, дзе удзельнікам прапанавалі ўзяцца за рукі і падняць іх, такі жэст адзінства. І ўсе пагадзіліся, ўсе гэта зрабілі, акрамя кіраўніка Окунай, спадара Альтмана і спадара Амадэя. Яны стаялі побач, вось проста паднялі рукі, кожны па-асобку. А Моцарт што там рабіў? Всё, прабачце, я пайшоў. Так, Лёша сёння не слухайце, калі ласка, зашмат. Вось. Карацей, гэта відэа завірусілася, яно, конечно, максімальна ўсё дзіўна выглядае, то бок усе такія на сцэне, урачыста, усе паднялі рукі, патрымаліся, і вось гэты няёмкі момант паміж Альтманам і другім спадаром, кіраўніком Антропіка. Але таксама цікава, хто іх паставіў побач, навошта? Ну, дарэчы, так. Ну, іх же можна было паставіць дзесьці бліжэй да модзі, не ведаю. Ну, можа быць, гэта піар-акцыя. Ну, я таксама не разумею, чаму яны так ужо сварацца. Ну, такая сабе піар-акцыя. Не, ну яны прям моцныя канкурэнты. Мы, напэўна, будзем сёння размаўляць таксама пра Пентагон, пра Антропік, пра OpenAI, так? Ну, то бок, там сапраўды даволі вялікая канкурэнцыя. Я не разумею, навошта настолькі ўжо прям так ненавідзець адзін аднога, што прям не можна не ўзяцца за рукі. Але, ну, цікава. Не, ну так разумееш, яны ненавідзяць роўна настолькі адзін аднаго, што яны не хочуць брацца за рукі, але побач стаяць там у 30 сантыметрах. Это ім нармалёва. Гэта, ведаеце, я любіў і ненавідзеў. Ну так. Ну, такі трошку дзіцячы садочак, але што зробіш? Ну, а можа, наадварот, яны хочуць трымацца за рукі, але не могуць, ведаеш, там просто хаця б бліжэй стаяць. Не, гэта дзіўна. Лёш, ты хочаш такі фанфік пачытаць? З задавальненнем, конечно. Я ведаю, што не толькі я адзін хочу такія фанфікі чытаць. Пішыце ў каментарах вашыя плюсікі. Пішыце ў каментарах, бачу такі фанфік. Пішыце адразу фанфікі ў каментарах. Так, пішыце фанфік. Это правда. Добра, ідзем далей. Цяпер ужо на больш сур'ёзныя тэмы.
Што там адбываецца, Лёш, у Антропіку? Усе, напэўна, таксама бачылі мільён на Ютубе розных інтэрв'ю, разбораў, што адбылося. А яно звязана. Яно вось акурат пасля Нью-Дэлі, як яны там рукі гэтыя не паціснулі, так у іх і пайшла з таго ўсё і пайшло. Ну, сур'ёзна, пайшлі там даваць інтэрв'ю, адзін аднаго лайном паліваць, але Антропіку дасталася больш за ўсіх. Антропікі 2 тыдні таму, акурат пасля запісу нашага мінулага, публічна выкацілі некаторы маніфест. У гэтым маніфесту ёсць 2 пункты, якія просто лёс гэтай кампаніі змянілі. Антропікі сказалі, што яны не будуць ні ў якім разе выкарыстоўваць свае сеткі для масавага сачэння з амерыканскімі грамадзянамі. Першы пункт і другі пункт для стварэння цалкам аўтаномнай зброі. Што не нова, гэта было і ў OpenAI, дарэчы, у іхнім гэтым маральным этычным лісту, і у Антропіка. Але Антропік гэта просто падкрэсліў, таму што, нагадваю, мы пра гэта распавядалі, Антропікам пачалі закідваць у плечы за тое, што Мадуру з дапамогай Клод-кода знялі з пасады. І потым вось зараз у Ізраілі канфлікт, там таксама пішуць, што ўсё з дапамогай Клод-кода робяць. І на фоне ўсяго гэтага Антропік сказалі, што, ну, прабачце, у нас добры інструмент атрымаўся, але вось у нас ёсць такія пункты, і мы іх не парушаем. І на фоне гэтых пунктаў яны таксама выказаліся, што так як Клод-код усе выкарыстоўваюць, а мы супраць такога выкарыстання, то мы будзем з міністэрствам вайны, так называецца міністэрства, я не ведаю, амерыканскае міністэрства ўзбраення, напэўна. Абароны, так. Абароны і ўзбраення. Дык вось сказалі, што калі так працягнецца, то мы просто мы не хочам у гэтым удзельнічаць і не хочам нібыта, каб нас так выкарыстоўвалі нават у такім міністэрстве значным для нашай краіны. І там панёслася поўная распердуха, я не ведаю, як гэта назваць. Вялікае беларускае слова. Так. Спачатку Пентагон сказаў, што адразу апублікаваў афіцыйны ліст, у якім сказаў, што будзе хутчэй за ўсё разглядаць адмову супрацы з Антропікам. Пасля таго, як гэта зрабіў Пентагон, шмат якія інвестары пачалі выказвацца, што яны не будуць інвеставаць грошы. У Антропіка зараз каля $200 мільёнаў вісіць у інвестыцыях, ці не мільёнаў, 60 мільярдаў долараў у інвестыцыях, якія яшчэ яны не атрымалі, галоўны інвестар Пентагон. І ён адмаўляецца ад супрацы. І зразумела, што у Антропіка ўсё вельмі дрэнна, усе пачынаюць адмаўляцца ад супрацы з імі. Плюс Трамп увогуле просто, Трампу зараз на кожным інтэрв'ю, напэўна, прыходзяць і кажуць, дзядзька Трамп распавядзі нам пра Эпштейна, і ён адразу такі, закрыць Антропік, адкрыем інапланецян дакумент. Ну ўсё, каб пра Эпштейна не казалі, вось. І Трамп выказаўся супраць Антропіка таксама. Сказаў, што не трэба з імі супрацоўнічаць, карацей. Вось. І падаецца, што нібыта Антропіку кірдык. Пакуль што гэтая сітуацыя цягнецца, яшчэ не зразумела, што далей будзе. Антропік нібыта па крышачку пачынае адыходзіць назад, крочыць назад, нейкія там знаходзіць пагадненні, неяк дамовіцца, але ўсё ж такі яны не хочуць адступацца ад сваіх гэтых пунктаў. Супольнасць шырокая падтрымлівае Антропік. Шмат хто выказаўся ў падтрымку, напрыклад, Кэйці Пэрі, спявачка. Хто ведаў, што Кэйці Пэрі выскажыцца і скажа, што яна пераходзіць з чата GPT на Антропік, на Клод. Пачаліся масавыя акцыі, людзі масава пачалі пераходзіць на Клод. Нават я перайшоў на Клод. Нават я перайшоў на Клод. Во! Нічога сабе. Эмілія, далучайся да флешмобу. То бок Антропік гэта такія вельмі пазітыўныя ребята вось у добрым сэнсе, і гэта добрая піар-кампанія адбылася для іх. Яны вельмі прынцыповыя. Яны такія, мы не будзем, мы гэтага не хочам, і яны такія, окей, вы не хочаце, просто сыходзьце. Я б сказаў, што то, што... Так, кажы. Я б сказаў, што тое лайно, але адное проста менш шманіць, вось і ўсё. Лёша сёння размаўляе на нашай вялікай беларускай мове. Не, слухайце, і тыя супрацоўнічаюць ўсё роўна з дзяржавай, супрацоўнічаюць у мэтах. То бок, акрамя гэтых мэтаў сочкі з амерыканскімі грамадзянамі, ёсць сочка яшчэ за ўсімі астатнімі грамадзянамі. Гэта ок. Акрамя стварэння цалкам аўтаномнай зброі, ёсць стварэнне цалкам любой іншай зброі, дзе чалавек проста націскае на кнопку «Запусціць». Таму... Лёш, так а як яны могуць не супрацоўнічаць, ты кажаш, як быццам бы у дакоры ім? Ніяк не могуць. Таму я кажу, што проста трэба памятаць, што гэта не цалкам нейкая, не ведаю, боская кампанія.
гэта не кампанія з белым паліто, гэта кампаніі ўсе з такім нармальным такім чорным паліто, але ось антропіку на плячо зараз варона сёрнула, і гэтая белая пляма можа стане нечым добрым. Король метафоры сёння. Ну, у любым выпадку, канешне, лепей антропіку зараз грошыкі занесці, бо нават калі у іх все дрэнна, з грашыма можа стацца. І калі яны знікнуць, у нас застанецца толькі адзін OpenAI, а манаполія ў гэтай сферы гэта дрэнна. Добра, а па якасці, калі, напрыклад, я цяпер таксама перайду на антропік, я нічога не згублю і нават нічога не адчую. Нічога не згубіш, вось як звычайны карыстальнік, там нічога ўвогуле не згубіш. Праграмісты нават яшчэ і набудуць, яны змогуць там з клауд-кодам папрацаваць. Больш за тое, антропікі зрабілі функцыянал, які дапамагае пераязджаць з чату GPT. Там можна спецыяльны... Яны прям табе кажуць, вось калі ты з чату GPT да нас, вось тебе промпт, калі ласка, устаў яго ў сябе ў чаце GPT, і ўсё, што там адкажа, чат GPT, давай да нас, і ў тебе захаваецца памяць, якая была ў чату GPT. Вось. Ну, такая штука, пры гэтым OpenAI адразу ж выскачыў і сказаў, што мы супрацоўнічаем з міністэрствам вайны, і мы з імі размаўляем, і ў нас все нормально, мы не сочым за амерыканцамі, нічога не робім, але мы супрацоўнічаем. І ўсе такія, зразумела, значыцца, у OpenAI ўсё роўна правілы кампаніі, яны больш такія, як флексібл, так, гнуткія. Гнуткія. Ну, я паглядзеў цэлае інтэрв'ю, якое Дар'я Амадей даваў рэспубліканскай журналістцы у Амерыцы, і яна на яго прям, я, падаецца, скідаваў яго нам у чацік, і яна прям на яго нападала. Яна прям такая, як? Гэта ж так патрэбна нам, не нашай дзяржаве, і так далей, як вы можаце, так, і ён спрабаваў неяк адбіцца, так, і прывесці свае аргументы, і мне прям спадабалася, як ён трымаўся. Ён рэальна, ён такі, всё, я крымень, мне пофіг, мы сказалі, вось у нас мы не будзем дазваляць сачыць за грамадзянамі, і мы не дазволім рабіць такую зброю. І всё. І ён просто гэта паўтараў з раза в раз, і вельмі класна. Малайчына, на фоне ўсіх гэта гульцоў амерыканскіх, ён реально крымень. Рэспект ему за гэта. Але ўсё роўна, шэрае паліто ўсіх. Пераканалі. Даслухайце до конца, нам сёння Эмілія распавядзе, чаму гэта ўсё можа быць вельмі дрэнна для чалавецтва. У нас сёння будзе апошняя навіна пра гэта. О, так. Ну і таксама ўжо на гэтым топіку аплікацыя Claude, аплікацыя ад Антропік, першая ў Амерыцы. Ну, відавочна, падтрымліваюць, амерыканцы падтрымліваюць. Яны разумеюць, што ім таксама не трэба. У Apple Store яна першая, а яшчэ месяц таму ці 2 месяцы таму была 42-я. Таму відавочна бачна падтрымка грамадзян США і не толькі. Што крута. Значыць, пра экалогію, дарэчы, можна было б таксама стварыць якую-небудзь рубрыку пра экалогію. Але ў нас і ў культуры-то ніколі няма навіна, ўжо не кажучы пра якая там экалогія. Так. Дарэчы, ведаеце, мне здаецца, толькі вось нашага падкаста ад вас даведалася пра праблему гэтых дата-цэнтраў, колькі энергіі яны спажываюць і рэсурсаў. І вось тут навіна пра больш пра спажыванне вады і у прыватнасці выказвання Альтмана пра гэта. Мы як быццам бы увесь гэты пачатак накідваем яму за каўнеры і дадаем аргументаў, чаму гэты дзядзька так сабе госць. Дык вось, ён назваў страхі наконт выкарыстання вады, празмернага выкарыстання вады перабольшанымі і абсалютна фальшывымі. То бок, нібыта непакоенасць агульным энергаспажываннем справядлівая, але ўсё астатняе, што прынамсі датычыцца вады, не так крытычна. Мы там далей, што мне спадабалася. У падкасце пра гэта казалі, калісьці ў першых выпусках казалі, так? Так. Можа быць. Але мне што спадабалася ў гэтай навіне? Далей, яго параўнанне альбо проста цытаты пра тое, што людзі таксама патрабуюць шмат энергіі. І ён кажа, што гэта крытыка несправядлівая, бо не улічвае, колькі энергіі патрабуецца, каб навучыць чалавека выконваць падобныя задачы. І каб навучыць чалавека, патрэбна каля 20 гадоў жыцця і ўся ежа, якую ён з'ядае за гэты час, перш чым ён стане разумным. Вось так ён сказаў. І дадаў.
Так. І дадаў, што калі параўнаць энергію, неабходную для адказу чату GPT пасля навучання мадэлі, энергію патрэбную чалавеку для разважання, то ШАІ можа быць куды больш энергаэфектыўным. І я такая, ну нічога сабе, гэта вельмі ж правакатыўна і некарэктна, і некая такая падмена паняцця маніпуляцыя, але ну вось так сказаў. Это дзіўна, Так што, калі яму трэба вось абгрунтаваць выкарыстанне вады, то ўжо з чалавекам параўноўваем. А калі трэба там пра разумнасць казаць сваіх сістэм, то не-не-не-не, мы з чалавекам, вы што, гэта розныя рэчы. Не, нельга так. То бок, а што яму не падабаецца? Іх жа не крытыкуюць за факт спажывання вады, іх крытыкуюць за проста празмернасць гэтую, пра гэтыя шалёныя гонкі, і гэта ж відавочна, што не ёсць. Я, дарэчы, не ведаю, воду ў дата-цэнтрах, можа хтосьці ў каментарах напішыце, можа там, не ведаю, вы ведаеце, воду ў дата-цэнтрах для ахалоджвання выкарыстоўваюць, напэўна, я ў кіно бачу, канешне. А як? Навошта? Каб што? Для ахалоджвання, так. Я разумею, там выкарыстоўваць для ахалоджвання масла. У дзяцінстве у нас масла выкарыстоўвалі. У масла пагружалі ўсё, напэўна, так. У трансфарматарах, дарэчы, масла таксама для ахалоджвання выкарыстоўваецца. Але, так, масла. Так там яшчэ праблема, што яны выкарыстоўваюць ваду для ахалоджвання і што яны выкарыстоўваюць прэсную ваду для ахалоджвання. Таму што марской няма далёка ад мора, напэўна. Ці можа там якісь праблемы ёсць тым, што соль выпадае? Будзе соль, бо ўсё гэта будзе... То бок недзе ў контурах ганяецца вада і па вадзе адводзіцца цеплыня, так? Так. Але Альтман узгадваў, што нібыта гэта старыя сістэмы. Цяпер трошку ўсё змянілася, і яны прасоўваюць нейкую паветраную сістэму астуджэння, то бок без ужывання вады. Добра, калі так. Але чаму... А вы бачылі гэта... Вы бачылі гэта відэа... Я не ведаю, наколькі праўдзіва, я сёння хацела знайсці і не атрымалася, дзесьці сабе яго не захавала. Там было відэа, дзе непадалёк ад дата-цэнтра найбліжэйшы вадаём, ён цалкам высушаны. І відэа было пра гэтую праблему. І выглядае гэта вельмі жудасна. Тады зразумела, чаму людзі паряцца. Але не зразумела, чаму Альтман так абараняецца. Хаця не зразумела. Чаму не зразумела? На самом пачатку я хочу нагадаць просто, што калі мы толькі ў першых выпусках абмяркоўвалі, гэта не праблема была. Тады гэта было ў кантэксце таго, што глядзіце, як шмат энергіі спажывае чат GPT, што калі гэтую энергію перакладаць у пітную воду, то там будзе пэўная колькасць гэтай вады. Але вось гэта ланцужок ад энергіі да вады, ён звычайна ў галавах людзей ідзе праз выпарэнне вады на атамных станцыях, ці на звычайных станцыях. Мы як энергію атрымліваем як чалавецтва? Мы нешта палім, можам там вугаль паліць, можам дрэва, можам атамнае рэчыва, і з гэтага рэчыва і награваем воду, літаральна награваем воду, і гэтая вада круціць турбіны. І я думаў, што вось размова ідзе менавіта пра гэтую воду, якая выпарваецца. Не толькі, таксама і яна, канешне. Так на і фіолетава павінна быць, там просто закрыты хаця не закрыты. Все, я не ведаю, напішыце ў каментарах. Дзіўна, трэба эксперта па энергетыцы нам. Так, нам трэба ўйти бараду такога эксперта. Навошта ўйти бараду, нам трэба ўкаласы па цярпом шыі. Нам трэба ўкаласы па цярпом шыі. Нам патрэбен Сергей Бесараб. Дарэчы, можна. Трэба паразмаўляць сапраўды, як гэта працуе, і ці сапраўды ёсць нейкі, можна гэта неяк паветрам адводзіць, і толькі вада, так насамрэч. Бо, канешне, шкада будзе, калі мы пахерым планету праз цудоўныя пытанні, якія задаюць чат GPT. Але добра, ідзем далей. Лёш, так мы пахерым, проста пытанне часу. Окей, зразумеў. Оптимістычна. Тады пагналі. Тады давайте я вам распавяду, як можна яшчэ больш прикольна херыць планету. Бо выйшла новая мадэль у чата GPT, тут же мадэлі пад у нас, Новы год прыйшоў кітайскі, мадэль усё падаюць. Мадэль называецца GPT 5.3 Instant. І яна даступная вам ужо ў чаце GPT нават. Што за Instant і што за мадэлі наогул, я нагадаю вам. Калісьці раней усе мадэлі ад OpenAI і наогул усе мадэлі не ўмелі думаць. То бок яны адразу табе адказвалі, адразу. Зараз, калі вы размаўляеце з чатам GPT, ён там можа пайсці на секунд 20 кудысьці, нешта там падумаць, парэсёрчыць і табе адказвае. Гэта называецца разважаючыя мадэлі ці thinking models. Але шмат такім карыстальнікам патрэбны хуткія адказы патрэбныя, не вельмі
абгрунтаваныя, не вельмі дакладныя. І вось Instant — гэта якраз такі тып мадэлі, якія не думаюць. Яны ў чаце GPT нам даступны, іх можна змяняць. І вось выйшла наступная версія Instant 5.3. На сённяшні момант у чаце GPT вам даступны Instant 5.3 і Thinking 5.2. Што цікава, пакуль у нас не існуе думаючай мадэлі 5.3. І ось у гэты момант пераходны Instant мадэль, якая адказвае хутка, яна яшчэ і па якасці адказаў нават месцамі лепей за разважаючую мадэль. Гэта будзе не доўга, хутка з'явіцца і новая разважаючая мадэль, але пакуль што я вось магу вам параіць паспрабаваць гэты Instant. Хутка, крута. Вось, будзеце хутка воду выпарваць. То бок, калі я раней пісала промпт і не атрымлівала амаль што імгненнага адказу, я думала, што гэта штосьці мне падвісае. А гэта Thinking мадэль, так. Окей. Звычайна там Добрый дзень. зверху стаіць аўта мадэль, яна і чат сам вырашае, якую мадэль выкарыстоўваць, думаючы ці не, але можна рукамі абіраць Instant і Thinking. Так. Я, напрыклад, выбіраю заўсёды Thinking. І цяпер, як я разумею, я просто не люблю нашу планету. О. Добра, ідзем далей. Мы ўсё круцімся вакол антропік і чат GPT, нібыта больше нічога ў гэтым сусвеце няма, але неяк нібыта няма. Чат GPT дапамог выкрыць маштабную кампанію па запалохванні іншадумцаў у адной краіне. Гэта так у нас пішуць журналісты свае навіны. Значыцца, цытую. У артыкуле апісваюць, як адзін аккаунт, звязаны з кітайскімі праваахоўнымі органамі, рэгулярна загружаў чат GPT унутраныя даклады па спецыяльнай кібераперацыі. Праз гэтыя тэксты стала відаць маштабную сістэму сачэння і запалохвання крытыкаў кітайскіх уладаў, як унутры краіны, так і за яе межамі. Гаворка пра сотні супрацоўнікаў, тысячы фейкавых аккаунтаў у розных соцсетках, выкарыстанне лакальных кітайскіх шыі-мадэляў, масавыя скаргі на аккаунты дысідэнтаў, падробку дакументаў і нават спробы запалохваць выкарыстанне вобразаў амерыканскіх чыноўнікаў. У мяне, я калі гэта пабачыў навіну, я быў у шоку. Па-першае, адкуль у яго VPN у гэтага супрацоўніка. Па-другое, ну чаму б ты карыстаўся чат GPT, калі ты працуеш у праваахоўных органах у Кітаі? Я тупы, я ні халеры не зразумеў, што тут адбываецца. Кітай, чат GPT, штосьці кудысьці што VPN, у Кітаі ёсць супрацоўнік праваахоўных органаў. Ведаеш такія органы? Не заўсёды правы ахоўваюць, але яны вось так называюцца. Часам левы. І вось яны ў Кітаі такія ж праваахоўныя, як і ты ведаеш сам дзе. Яны сочаць за аккаунтамі, палохаюць людзей, сочаць за імі таксама за мяжой і так далей. За аккаунтамі ў чаце GPT? Ці як? Не, агулам за людзьмі паўсюль. Так. І вось я адзін з людзей, які працуе ў такіх органах, і ён проста запампоўваў нейкія дакументы адносна гэтых усіх аперацый проста ў чат GPT і нешта там пытаў чат GPT зрабіць. І вось так апынулася. І вось я не ведаю, як гэта магчыма і чым гэты чалавек думаў, як так сталася, адкуль яго доступ. А ў Кітаі чат GPT наогул ёсць? Я думаў, што ў Кітаі ўсё закрыта. Я думаю, што толькі праз VPN, калі шчыра, як і шмат што ў Кітаі, але я думаю, што таксама шмат у кого ў Кітаі VPN, таму таксама. Што было далей? Карацей, што было... мы не ведаем, я думаю, ніколі не даведаемся. Вось, але... Так, адзначаецца таксама, працягваю цытаваць. Адзначаецца таксама іншая актыўнасць, верагодна звязаная з Кітаем. Праз чат GPT шукалі звесткі пра грамадзян ЗША, форумы, федэральныя будынкі, а таксама генеравалі лісты нібыта ад ганконгскай кампаніі Nimbus, якая запрашала амерыканскіх чыноўнікаў... 2000, папрошу. Nimbus 2000, так. Якая запрашала амерыканскіх чыноўнікаў і аналітыкаў да платных кансультацый, спрабавала выцягнуць зносіны ў WhatsApp, Zoom ці Teams. Паралельна некаторыя карыстальнікі прасілі пакрокавай інструкцыі па ўсталяванні Face Fusion для падмены твараў у рэальным часе. Але мадэль выдавала... Але такая добрая, цудоўная мадэль ChatGPT выдавала толькі агульнадаступную інфармацыю з дакументацыі. OpenAI падкрэслівае, што не бачыць прыкметаў выкарыстання ChatGPT для аўтаматызаванай кібератак. Чакайце, то бок я... Прабач, я думаю, што... Давай, што там у нас? ШАІ пакуль служыць паскаральнікам існуючых працэсаў, прапаганды, маніторынгу соцсетак
Ну, але сам пакуль гэта не робіць, не аўтаматызуе. То бок кампанія OpenAI ўжо просто наўпрост не хавае таго факту, што яна чытае перапіскі. Яны такія, мы правялі даследаванне, і кітайцы зліваюць інфармацыю нам. Я думаю, яны ніколі не хавалі гэтага, бо таксама казалі, што паліцыя вось можа чытаць вашыя Ну, і гэта было прапісана. Ну, ладно, гэта можа карыстацца ў суде. Напэўна, ёсць нейкі афіцыйны кейс пад гэта адкрыты, каб можна было пачытаць. Блин, жесть. Ребят, трэба сваю рабіць мадэль. Сваю. Што там з белікам польскім? Калі чакаць ужо? Хутка. Смачна. Добра. Карацей, што хочу вам сказаць. Калі вы ў Кітаі працуеце ў праваахоўных органах, калі ласка, не рабіце так. У вас прям будуць вялікія праблемы. У вас ёсць DeepSeek ваш любімы. Вось туды і ўсё і піхаеце. Але, канешне, лепш так не рабіць. Дарэчы, добра, ідзем далей. Квен. Квен таксама ёсць, так. Квен Лёша любіць уволі моцна. Google. Эмілія, што там Google? Ой, гэта і навіне месца пад папярэдняй, бо яна таксама тую тэму. А давай. Я затаскивала. Давай. Нічога такога. Вось Google сцвярджае, што будуе цэнтры апрацоўкі дадзеных, якія амаль не выкарыстоўваюць ваду. Гэты дата-цэнтр будзе ў Тэхасе, і нібыта будзе новая сістэма, прагрэсіўная паветраная сістэма астуджэння. Ну так вось яно і ёсць, окей. Так, дзякуючы якой... Так. Але калі я чытала Альтмана выказванне, ну ён таксама штосьці такое казаў, я просто не ведаю, наколькі... Ну, прынамсі, тут ужо вось канкрэтны дата-цэнтр і канкрэтны план. І нібыта вада спатрэбіцца толькі там дзесьці на кухні выкарыстоўваць для такіх патрэбаў, а... Ну, там так і напісана, дарэчы. Так і напісана. Ну, в сэнсе, для функцыянавання гэтага дата-цэнтра і... Ну, што гэта за цирк? Ёсць, напэўна. Не, я разумею, але нахрена гэта пісаць? Вы ж не пытаеце, ці у вас людзі на кухні шмат вады ў дата-цэнтры карыстаюць? Ну, гэта каб вось... Каб параўнаць. Я ненавижу гэта вось такое, ведаеш? А можа яны шмат выкарыстоўваюць і на кухні, ведаеш? Што мы не ведаем, чым там займаюцца. Ведаеце, заходзіце на кухню гэтага дата-цэнтру, там проста ад крана такая здаравенная труба і пайшла ў дата-цэнтр. Халоджваць. Просто навошта гэтае параўнанне? Ну, у вас жа канкрэтна пытаюць, напэўна, што гэта шкодна для планеты. Калі ласка, перастаньце выкарыстоўваць столькі прэснай вады. Ну, так, мы зробім, але вось на кухні застану, камон. Ну, а можа, набіраць арганізацыю. Было даследаванне універсітэта Каліфорніі, і паводле яго навучання адной вялікай мадэлі можа спажываць столькі вады, колькі трэба для вытворчасці сотняў аўтамабіляў. Ну, так я б адказаўся, адмовіўся ад аўтамабіляў. Ну, некае такое параўнанне, тыпу, ну і хер за імя аху. Ну, як бы, гэта ж... Ну, просто карацей, много. Можна вучыць прям вялікую мадэль, то чаму б не? Ну, гэта не так шмат вучыць. Бо аўтамабіляў таксама там у дзень, напэўна, столькі робяць. Ну, з чым мы параўноўваем? Вы воду сёння пілі? Літр выпілі вы сёння вады? Так. Выпілі, шаноўныя? Ну, ладно, паўлітры ты выпіла вады? Ты не ведаю, напэўна, выпіла, добра, выпіла. А 10 у Афрыцы на паўлітры вады? Можа, цэлы тыдзень сядзець. Зразумеў. Так, добра. Не смешна гэта. Давайте скончваць з Гуглом. Вось. Класна. Насамрэч, я спадзяюся, што яны заменяць гэтую тэхналогію з вадой, і мы будзем больш павольна забіваць. Слухайце, але давайте так, мы просто про тое, што калі Альтман кажа, што крытыка празмерная, што яна як бы не патрэбна, не апраўданая гэтак далей, у гэты час Google хаця б нейкае мінімальнае частковае рашэнне праблемы шукае. Яны вырашылі пабудаваць дата-цэнтр, які будзе працаваць крыху па-іншаму. Ну гэта прынамсі крыху больш павагі заслугоўвае, чым гаспадара Альтмана праблемы няма. Магчыма, у гэтым ёсць і папулізм крышачку, але ну павага таксама, канешне. Ну, але калі будзе рэальны дата-цэнтр, той малайцы. Ну, так. А Маск наогул у космос дата-цэнтр адправляе. Ну, зараз без жартаў. У мяне адное пытанне пасля ўсіх гэтых навінаў нашых буйных гульцоў. Дык куды пераходзіць? На Gemini ці на Claude?
бо ўжо відавочна з чатам GPT мы скончваем адносіны на нейкі пэўны Так. час. Падобна, то рэальна. Но я думаю, што Клод. Мне просто падабаецца Дар'я Амадей як чалавек. Просто вось менавітых прынцыпы. Ну і таксама Барыс Чарных, так і людзі, якія там працуюць у антропіку, ну, мне падабаюцца. Рэальна вайб мой, таму я перайшоў на Клод. Эмілія. Нагадайце адпісацца. Як ад гэтай савы. Дарэчы, што цікава, мне ж ось літаральна учора прилетела чата GPT гэтая плашачка, што у вас не прыйшла аплата. Ну, мне там грошы закончылись на картцы, за якую я плачу. Я думаю, блин, ну вось вы ведаеце, што ад вас зараз масава адпісваюцца. Ну маглі б ужо месяц бясплатна накінуць, каб я просто хаця б у гэты перыяд не заўважыў гэтую плашачку. Ну, ай, всё, да свідулі. І што за Ты цябе захацела. Сэм за тебя будзе плаціць? Ну, дзелавы. Грошай столькі, што жыру бесіцца. Ладно, Што давайте рука не падымаецца. Так. Апошнюю навіну распавяду, яна гікаўшчына тая самая, але ўсё ж таки важна ведаць, бо за мінулыя 2 тыдні выйшла адна мадэль, якая самая моцная на сённяшні дзень у свеце. Ну, дэ-факта, ладно, не дэ-факта, але, напэўна, па нейкіх паказчыках. Gemini. Google выпусцілі новую версію Gemini 3 Pro. Гэта не наступная версія мадэлі ад Google, у іх бягучая нумерацыя Gemini 3, але Pro у іх не было мадэлі. У іх ёсць Gemini 3 Thinking, DeepSync, не памятаю, як цалкам называецца, Thinking, напэўна, мадэль, якую ніхто з нас не бачыў, але яны гэтую мадэль выкарыстоўваюць для алімпіядных спаборніцтваў. І гэтая мадэль 2 тыдні таму пабіла абсалютна ўсіх праграмістаў і матэматыкаў, просто вось усіх ушчэнт. І на падставе гэтай мадэлі яны выпусцілі агульнадаступную мадэль Gemini 3 Pro, якая ёсць у апішцы, якая даступная зараз нават у проста звычайным Gemini. Гледзячы па тэстах, якія сам Google выкаціў, гэтая мадэль проста на голову пераскоквае і апошняя мадэль антропіка, і апошняя мадэль ад чата ад OpenAI. Таму варта спрабаваць. Але вось уже тыдзень прайшоў, з'явіліся незалежныя тэсты, у прыватнасці на arena.ai, это адзін з галоўных сайтаў, дзе людзі тэстуюць мадэлі. Там не ўсё так добра, насамрэч. Там літаральна у некаторых тэстах на працу з тэкстам і на працу з дадзенымі графічнымі, vision, так званы, вось там гэтая мадэль на першым месцы. Ва ўсіх астатніх спосабах выкарыстання яна добра, калі на 3-м, на 4-м. Але ўсё ж таки ведаеце, калі цікавіцеся, Gemini 3 Pro класная штука, можна паспрабаваць. Ты пытаў, куды нам пераходзіць, на Клод ці на Google, так? Ці мы можам сказаць, што вы лічыце, што калі вы больш працуеце з графікай, то вам у Google, і калі вы больш працуеце з тэкстам і плануеце працаваць з кодам, то вам у антропіку Клод? Я магу дакладна сказаць, што калі вы працуеце з мастацкім тэкстам, то гэта толькі Google. Так, окей. Ён класна, ну, ён не класна робіць, ён робіць больш-менш нармальна. Вось мы, дарэчы, з дзецьмі там, на гэтым я зараз дзетак некаторых выкладаю штучны інтэлект, і мы з імі рабілі музыку, і вось там у групе былі і хто і з Клодам працаваў, і з чатам GPT, і з Gemini. У Gemini відавочна лепшае вершаванне. Ось, ну а калі праграмаванне, то тут дакладна гэта антропік. Вось у мяне такія назіранні. Карыстайцеся. Так, ну і памятайце, што праграмаванне гэта ўжо не тое праграмаванне, якое было калісьці. Нават калі вы не ўмееце праграмаваць, ужо можна спрабаваць. Таму пра гэта вы, напэўна, маглі чуць у нашых іншых выпусках. Добра, ідзем далей. Дзяржава, праца і закон. І тут, канешне, пачынаюцца мае ўсе артыкулы, якія я сёння прынёс наконт таго, што ШАІ вас заменіць. Таму, калі ласка, калі у вас ёсць нейкая трывожны разлад на гэты конт, прагартайце трошачкі наперад. Можна стварыць групу, можна стварыць групу падтрымкі проста. Так, можаце стварыць групу падтрымкі. Это правда. Клуб ананімных каго? Трывожнікаў. Трывожнікаў. ШАІ трывожнікаў. ШАІ трывожнікаў. Хто будзе у лідарах? Еўген. Я беру. Значыцца, глядзіце, я ввогуле ў шоку. Фаундер Twitter, это той самы Джек Дорсі, якога, магчыма, шмат хто ведае,
скарачае амаль палову свайго фінтэх-стартапа з-за шаі. І акцыі, канешне, узляцелі ў іх. Цытую. Джек Дорсі, сузаснавальнік Twitter і CEO фінтэх-кампаніі Block, абвясціў пра скарачэнне больш за 40% штата. З больш як 10 тысяч супрацоўнікаў да менш чым 6 тысяч. Паводле фіндырэктара, кампанія хоча перайсці да меншых, але вельмі моцных каманд, якія шырока выкарыстоўваюць шаі для аўтаматызацыі працы. Гэта падаецца не антыкрызіснай мерай, а стратэгічным рашэннем. Бізнес-блок этой кампаніі расце, прыбыткі растуць, карацей, усё растуць. Дорсі адкрыта кажа, што шаі змяняе мадэль таго, як будуюцца і кіруюцца кампаніі, і прагназуе, што на працягу бліжэйшага года большасць бізнесаў прыйдзе да падобных структурных пераўтварэнняў. Ён свядома выбраў адзіны вялікі раунд скарачэнняў замест шматразовых хваль, бо перыядычныя звальненні, на яго думку, разбіраюць маральны дух каманды і давер кліентаў і інвестараў. І я вам вельмі раю, вы знойдзеце спасылачку ў апісанні, пачытаць арыгінальны, што гэта, Тьют, X, не ведаю, як гэта зараз называецца. Тое, што напісаў гэты чалавек у соцсетцы X. І так, смешна, што я напісаў гэта ўсё lowercase-ом. Чакай, он ёсць у X-у? Ён жа Blue Skies стварыў, каб не быць у X-у. Ёсць у X-у. Капец. Я чытаў яго ў X-у. Вось. І пачытайце таксама каментары. Вельмі цікава, як он гэта прыносіць. 4000 чалавек згубілі працу праз лей-оф за шаі. І чалавек, насамрэч, разумны чалавек, які стварыў шмат вялікіх прадуктаў у гэтым свеце, расказвае чаму. Мне было вельмі цікава пачытаць і потым пахадзіць па гэта падумаць, і насамрэч я таксама памяркоўваў гэта. Ты зараз гэта з сарказмам кажаш ці насамрэч? Не, сур'ёзна, так лічу, так. Просто Джек Дорсі, ён уже яшчэ крышачку такі хлопец, які вядомы ужываннем всякіх там аўясак, наколькі я памятаю. А я не супраць гэтага. Ну окей. Няхай будзе, то бок гэта відавочны чалавек, які умее ствараць прадукты і умее ствараць бізнес. Я нагадаю, што ён прадаў Twitter за 4 мільярды $. Так, ну то бок трэба... Ну гэта просто таму, што Маск захацеў купіць. Не, ну в сэнсе, калі б ён хацеў прадаць, іншую асобе ён бы таксама прадаў яго за мільярды $. Нагадаю, што такі бізнес трэба умець пабудаваць, так? Напрыклад, ніхто з нас, напэўна, не працуе ў мільярднай кампаніі. Так, то бок такіх кампаній, насамрэч, не вельмі шмат. Но не ведаю. Я не ведаю яго як асобу, я не чытаў пра яго дадаткова, што? Я з табой не пагажусь. Я не тое, каб таксама Дорсі ведаю, але для мяне ён выглядае проста як хлопец, які трапіў вельмі трапна трапіў у свой час. Ён зрабіў Twitter паляцеў і больше нічога не рабіў. Ну блог ёсць. Не, Вайн зрабіў спачатку. Хто пра блог ведае? Не, я табе нагадаю, што Вайн таксама. Ну окей. Не, ну ён робіць вельмі... Ну не, я тут уже зусім не пагаджуся. Ну добра. Але вось тое, што пасля скарачэння акцыі кампаніі ўзляцелі, гэта нібыта ў гісторыі першы раз такое. Бо людзі вераць у шаі. Бо людзі вераць таксама Джеку Дорсі. Не людзі, інвестары. Людзі пойдуць паліць Джека Дорсі. Я б на іх месцы пайшоў зараз. Так, а гэты крок, чаму ён выбраў зрабіць гэта скарачэнне зараз проста адной хваляй, 4000, а не як можна прадугледзець, што інвестарам гэта спадабаецца і я не разумею. Напэўна, ён не разлічваў на гэта, я думаю. Гэта просто паказчык таго, што рынок сёння такі, што вось нават адмоўныя для людзей падзеі, звязаныя з шаі аптымізацыі, інвестарамі ўжо ўспрымаюцца як нешта пазітыўнае. Інвестары ўжо не баяцца, што гэтыя людзі потым створаць больш праблем, чым тыя эканамічныя эфекты, якія дадуць вось замена гэтых людзей шаі сервісамі. Гэта страшна нават. Я б так сказаў. Гэта страшна. 4000 4000 чалавек звольнілі. Гэта колькі праблем усяго, і у нас акцыі растуць. Столькі людзей ўжо звальнялі за апошнія 6 гадоў. Ужо было такое. Напэўна, там Amazon, так. Там па 6 тысяч. Мне цікава яшчэ, можа быць, калісьці мы даведаемся, можа хтосьці напіша, як ён рыхтаваў гэтых 4000 чалавек унутры кампаніі. Я ж не думаю, што гэта адным днём звальнення былі. Там пісалі, што і выходныя пасобі, выходныя грошыкі выдавалі гэтым людзям, і напэўна іх рыхтавалі. Напэўна, гэтая размова цягнулася доўга. І тое, што гэта не злівалася, то значыцца, з гэтымі людзьмі нармальна разышліся. Таксама цікава. Ты не чытаў арыгінальны твіт, так?
Не. Пачытай, там агулам все зразумела, і ён насамрэч па-чалавечы вельмі ставіцца. Вось. Але для мяне ўсё яшчэ гэта шок. І я ў шоку, я іду яшчэ больш вучыць шаі, каб не апынуцца там жа. Эмілія, ідзем далей. Ну так, гэта акурат ведаеш у працяг навіна вельмі. Колькі трэба гадзін на дзень вучыць шаі, Эмілія, каб было ўсё добра? То бок ты ідзеш вучыцца больш і працаваць яшчэ больш, вот, і як і многія праз гэты страх страціць працу, а ён ёсць. І людзі працуюць вельмі шмат. І навіна пра тое, што многія працуюць па 16 гадзін нават. 12-16, гэта вось звычайныя працоўныя дні, нават без выхадных. Можа быць, гэта больш тыпова для шаі стартапаў, што лагічна, але і заснавальнікі, і супрацоўнікі скардзяцца проста, што жыццё гэта нейкая суцэльная праца цяпер. Таму што ты мусіш старацца, каб не быць замененым адным днём якім-небудзь. Вось, што там яшчэ цікавага было? Напэўна, можна сказаць пра 996, так, які ўжо лічыцца стандартам у шаі ў Штатах і Кітаі. То бок гэта ад 9 да 9 6 дзён на тыдзень. Так? А мы там яшчэ калісьці марылі, што будзем 3 дні працаваць на тыдзень, як бы хацелася. Да гэта як это ўвогуле магчыма, калі мы стаім на парозе вось такога і ўсе стрэсуюць. Ну, давайте не забываться, что мы в разных краинах живем. У Европе есть краины, наколькі я памятаю, так, то Іспанія, то хто, где працуюць людзі на некаторых працах па 4 дні. Не факт, што у нас будзе гэта. У Амерыцы 9-9-16 гэта не стандарт, Евген. Прабач, але гэта у шаі стандарт, я думаю. Не, гэта пра Кітай, напэўна, больш было. Так. Про Кітай дакладна чытала. Зразумела, у Кітаі гэта гістарычна так працуе. У іх гэта заўсёды так было. А у Амерыцы, топовых супрацоўнікаў я наберусь на такія графікі, там нават свае тэрміны есть, але топовых супрацоўнікаў там тысячы, а звычайных десяткі тысяч. Я не думаю, што для звычайных супрацоўнікаў такі графік таксама выбудоўваецца. Тут я хутчэй згаджуся, так. То бок такі графік выгодны тады, калі ты маеш акцыі кампаніі, калі тебе просто овертаймам плоцяць, ні адзіны нармальны чалавек у дэмакратычнай краіне не будзе працаваць па такому графіку, бо яго life-work balance галаўнога мозгу апошнія 15 гадоў. Але мы ж тут не размаўляем пра дэмакратычныя краіны, мы размаўляем пра Амерыку і Кітай. Добры. Ну, карацей, я просто тут гляджу, у нас вось мы пачалі сёння записывацца 16-й, у мяне офіс уже быў пусты. Вось, я думаю, і колькі засталося нам усім, як кампаніі. В гэтым плане. Добра, цікава. Пачакай, я яшчэ тут трошку ёсць цікавых дадзеных. Давай тады. Спадзяюся, праўдзівых. Што ў 25-м годзе тэхналагічныя кампаніі звольнілі каля 250 тысяч супрацоўнікаў па ўсім свеце. І кіраўнікі буйных кампаній, уключаючы і Цукерберга, і Маск, адкрыта кажуць пра тое, што шаі заменіць частку малодшых і сярэдніх інжынераў і патрабуюць больш эфектыўнасці і жорсткасці ад каманд. Ўсё вынікае. Калі 5 гадоў таму вы былі інжынерам-праграмістам, вы маглі дыктаваць умовы. А цяперака сітуацыя змянілася. Каму, як не табе ведаць-то, чалавеку, які тым ліку дапамагае наймаць гэтых усіх людзей? Дарэчы, не настолькі аж так у тэме, але рынок ужо, напэўна, не на нашым баку, скажам так, даўно ўжо. Узгадайце, як калі Маск набываў Twitter, калі 2 ці 3 гады таму, ён жа тады таксама адразу скараціў, не памятаю, ці то сотні, ці то тысячы людзей. І ён тады сказаў, што гэта скарачэнне, таму што Твіттеру столькі не патрэбна. Вы што, дурныя, там у Телеграме працуе 50 чалавек і ўсё файна, а у нас тут 1000. Яму тады такіх насувалі ў плечы. Але ён гэта непрыгожа зрабіў. І вось як ўсё адрозніваецца. 2 гады прайшло, прыкладна тое ж самае, але тут ужо гэта нармальна, акцыі растуць. Там я зараз паглядзеў гэты твіт, там нейкія каментары падтрымкі нават Дорсі ў Твіттере. Што адбываецца? Трындзец. Шкада, што найбольш уразлівымі застаюцца спецыялісты-пачаткоўцы. То бок той, хто мае што побольш досведу, больш-менш. А ад 22-го года сітуацыя менавіта з пачаткоўцамі пагоршылася вельмі моцна. Штосьці павінна адбыцца, бо без іх не будзе кому працаваць. Так, будзе шаі? Каму шаі?
Так гэта што? Гэта ну окей. Шаі-агенты будуць працаваць, камон. Гэта Тут толькі цікава ў тым ўжо, выпадку, калі за гадоў 5 гэтых шаі-агенты з'явяцца, якія змогуць замяняць нармальных спецыялістаў, але ж пакуль не з'явіліся. Ну, все вельмі пазітыўна на гэта глядзяць бізнесы. Тыпу з'явяцца, але не ведаю. А калі не з'явіцца, што рабіць? Вось не з'явяцца гэтыя агенты. Вось паталок у нас будзе, столь дасягнута. І што? У нас няма пачаткоўцаў, у нас засталіся толькі старыя пердуны-сэньоры, якім уже на пенсію пара, і што будзем рабіць, чалавецтва? Смактаць? Лапу? Навучым джуноў, карыстаючыся шыі, Ну, можа, даволі так. хутка. Я думаю, што канкурэнцыя будзе настолькі высокая, што будуць заўсёды джуны, ведаеш, гатовыя адразу пачаць працаваць. Ну, карацей, тут уже пытанне ввогуле, што нам як чалавецтву рабіць, у сэнсе, што рабіць з людзьмі, якія не могуць знайсці працу, альбо якіх вось так лэй-офуюць просто кожны месяц з кампаній тысячамі. Якую ім даць працу? Як ім дазволіць зарабляць? Я не разумею. Я реально не разумею. Падкаст, Добра, хай ідзем запісваюць. далей. Падкасты, так. Ой. Псіхіятры апісалі новы сіндром. Страх страціць працу з-за шыі. Ну, вось усё туды ж. Значыцца, мы з вами тут паразмаўляем пра расстройства новае, якое называецца расстройства замяшчэння штучным інтэлектам. Аўтары апісваюць псіхалагічныя і экзістэнцыяльныя пакуты людзей, якія сутыкаюцца з рызыкай або фактам страты працы з-за укаранення шыі. У людзей могуць з'яўляцца трывога, дэпрэсіўны настрой, яны могуць пачаць дрэнна спаць. Вось, карацей, все вось гэтыя прызнакі дэпрэсіі з'яўляюцца праз страх страціць працу, праз шыі. Яўген, як ты? Пакуль трымаюся. Ведаеш, пакуль трымаюся. Але... Ну, я разумею, я не ведаю. Слухай, але калі сур'ёзна, вось калі сур'ёзна, ты адчуваеш штосьці, ну і Лёш, ты таксама, вы адчуваеце гэты ціск, ну, на сабе, вось персанальна на сабе? І страх. Працуеце, таму мне складана казаць. У сэнсе, напрамкі не працую зараз. Але мне страшна павяртацца. Ну, нават ведаючы, што я дасведчаны дастаткова, мне все равно страшна праз тое, што там, ну, зусім все іншае. Трэба будзе херачыць просто, фігачыць, як сабака. Так, і гэта вось Лёша добра апісаў. Гэта тое, што трэба будзе рабіць, і гэтага трэба будзе рабіць усё больш і больш, проста каб заставацца канкурэнцыйным. На месцы, бегчы на месцы. Так, і я гэта таксама адчуваю, я пакуль не адчуваю ўсіх гэтых сімптомаў, так, то бок я добра сплю, ўсё яшчэ добра ем там і так далей, але я адчуваю, як трэба бегчы, чытаць, гугліць, ужо не гугліць ніхто. Карацей, праходзіць курсы, атрымоўваць сертыфікаты, пісаць, то бок рабіць сваю працу, там, у маім выпадку, продакт-менеджера, але да гэтага яшчэ паралельна, каб табе агент пісаў нейкі код, бо ўсе павінны быць билдерамі, крэейтарамі. Вось. Ну, карацей, реально, я бачу, што патрабуецца вельмі шмат, но калі даходзіць да salary review, да перагляду заробкаў, ну, табе кажуць, ну, рынок, насамрэч, нікуды асабліва не здвінуўся, ну, то і ты нікуды асабліва не здвінуўся. Вось, бо рынок сапраўды нікуды не здвінуўся. Трэба заземляцца. Мы да гэтага і прыходзім кожны раз, калі пра гэта размаўляем. Заземляцца таксама няма куды. Добра. Ну чаму? Адкрываеш, не, зараз без жарту, адкрываеш які-небудзь, не ведаю, СТО для ровараў ці краму роварную. Вось табе ўжо цікавае заземленне. Чаму не? Трэба падумаць, Лёш. Дзякуй. А хто будзе карыстацца? Усе працуюць, усе ў гонцы, усе штучным інтэлектам займаюцца, адзін ты з роварам сваім і крамай. Так там трэба вінчык яшчэ прадаваць у гэтай краме роварнай. Людзі будуць прыходзіць. Добра, ідзем далей, ребяты. Вы нам, калі ласка, паважаныя слухачы і слухачкі, напішыце, што вы думаеце. Ці вы хвалюецеся, што вас заменіць шаі? Ці вы кожную раніцу прачынаецеся такія, Ну, можа быць, мы тут з вами просто у айцішнай бурбалцы, насамрэч. Так, магчыма, ва ўсіх все окей, і ніхто пра гэта ввогуле не думае. Я думаю пра гэта кожны дзень ад раніцы да вечара. Так камусьці нават і не трэба думаць. Вось, узгадай імя нашага агульнага знаёмага Макса. Макс, вітанкі, калі нас слухаеш з Катавіцы. Ну, ён працуе ў тэатры, ён робіць, дапамагае рабіць там тэатральныя усялякія прылады, каб акцёры выступалі.
сцэны. Ну хто гэта будзе рабіць? Роботы будуць гэта рабіць? Батлейку беларускую роботы будуць калісьці рабіць? Наўрад ці? Не, Лёш, тут батлейкай пытанне... трэба займацца. Добра, мы не пойдзем зараз туды яшчэ глыбей, але пра што я думаю так, што окей, нас там заменяць гэта адно, так, ці там некалькіх распрацоўшчыкаў заменяць, таксама окей. Але я тут думаю агулам пра вось гэты, як я магу так сказаць, financial disruption, не? Пра то, што разваліцца агулам вся эканоміка, так? Бо мы будзем ўсё больш замяняць людзей на шаі. Ты просто надта разумны, ўсё, забей. Окей, добра. Ідзем далей. Эмілія, Менш думай. Эмілія, што там у Калумбіі? У Калумбіі праходзяць выбары. Так. Так, і на выбарах з'явілася незвычайная кандыдатка, гэта віртуальны аватар Гайтана, створаная з дапамогай штучнага інтэлекту. Яна выглядае як аватар прыкладна. Вы бачылі гэты фотаздымачак білборда? Яна выглядае Падобная. як аватар, літаральна як аватар, ну з кінааватар у сэнсе. Так. Наві. Такая блакітная такая? Ага. Ну так, бачу. Не, ну але не такая ж, не роўна такая ж. Ну там Окей. уже не Карацей. бачна. І... Добра, Ну, добра, окей. пагнали. Добра, вось так яна выглядае. Гэта жанчына з блакітнай скурай і штучным голасам. Завуць Гайтана, бо Гайтана таксама была правадырка індзейскага племені, якая змагалася супраць іспанскіх каланізатараў. Каманда, якая гэта стварыла, яна прапануе гібридны мандат. То бок, калі праект пераможа, месцы ў кангрэсе будуць займаць рэальныя людзі, а галасаваць яны будуць толькі пасля таго, як скансультуюцца праз онлайн-платформу з грамадствам. І, канешне, сярод галоўных тэм у іх акурат барацьба з біяпірацтвам, то бок, калі вось замежныя кампаніі выкарыстоўваюць традыцыйныя веды карэнных народаў у камерцыйных мэтах. Нічога сабе. Вось, то бок юрыдычна кандыдатам з'яўляецца чалавек, а штучны інтэлект гэта нібы як бы інструмент перадвыбарчай кампаніі, таму ў бюлетэнях гэта будзе адзначана. Але мне ідэя вельмі спадабалася, таму што яны і праблему пасвяцілі, якая нібыта ёсць, але ну будзем шчырымі, не на відавоку і не ў першых шэрагах яна. І ну гэта ж цікавы інструмент. Такі вось лічбы аватару іх дакладна упершыню удзельнічае ў выбарах, а ў свеце хіба такое было дзесьці у Японіі ўжо было яшчэ раней. Не, ну класна, што яны такім чынам прыцягнулі ўвагу не да нечага немагчымага, просто да сваёй кампаніі. І плюс кампанія падвязаная на шыі, вось тое, што яны там будуць неяк з шаі гэтым кансультавацца перад тым, як фінальна нейкі вырашэнні даваць. Гэта цікава. Але яны будуць кансультавацца з людзьмі. Не, ну чаму з людзьмі? Так. У сэнсе праз гэтую платформу, так? Праз гэтую платформу з людзьмі. Так, Ну так, то бок але- яны... Так. Але ж там будзе таксама і шаі, вядома, так? Які будзе таксама. Ну, ён нібыта Як будзе усё куратарам зрабіць? гэтай ўсёй, напэўна, суполкі. Так. Ну, я больш думала пра людзей, з которыми яны могуць кансультавацца, таму што гэта ж як бы такі шлях да прамой дэмакратыі. І гэта такі больш непасрэдны ўдзел. Таму Галоўнае, класна, каб- калі гэта галоўнае- правільна працуе. Галоўнае, каб толькі ў нейкі момант яны не аддалі ўсё на плечы гэтага шаі. Моно кажучы, там тебе 100 тысяч удзельнікаў праекту і усім ім будзе просто адказваць шаі, а галоўным гэтым кіраўнікам просто будзе зранку выдавацца нейкая шаі самарі на 2 абзацы. І вось гэты гэп паміж 2 абзацамі і там сотнямі тысяч зваротаў ад звычайных людзей будзе кіраваць шаі. Вось гэта ўжо крышачку так вось неяк. Ну, але калі ў кангрэсе прымаюць рашэнні, то там ж, напрыклад, так, не, хаця б у такім. Ну, паглядзім, дык вы галасавалі б ці не? Конечно. Я дакладна галасаваў бы, ведаеце чаму, не таму што гэта шаі, таму што я паглядзеў уважліва на яе кашулю, і я вам хочу сказаць, што яе беларускія карэль, беларускія корні. Вы яе там вышываначка. Бачыце, не вышываначка? Ну так, напэўна, вышываначка на плечыку такая прывабная. Таму галасуем за наш. Дарэчы, так, Ну, не заўважала. арнамент. Там таксама цікава, я чытаю так, што улады падкрэсліваюць, што гэта ўсё ж такі чалавечая кандыдатура, якая проста выкарыстоўвае шаі як інструмент удзелу грамадзян. Таму на бюлетэні яна будзе пазначана як рух з сінімі літарамі AI. Не?
І гэта настолькі цікава, гэта прям вау. Так а што цікава? Ты ідзеш? Ну што, вось ужо шаі у палітычным жыцці краін. Так як інструмент. Літаральна толькі як інструмент, як платформа і ўсё. Так, Лёш, але на тыповым бюлетэні, які будзе выдавацца ўсім грамадзянам ўсёй краіны, в сэнсе, што там ёсць напісана, ужо што людзі AI, будуць не? галасаваць? Так, а гэта, дарэч, гэта нармальна, гэта праца на будучыню. Я табе кажу, дзеці, вось гэтыя дзеці, з якімі я зараз працую. Нібыта ім па 13 гадоў, яны павінны наогул не шарыць у тэхналогіях. Мы з імі там праграмаваць зараз будзем. Яны ведаюць больш за нас, у іх шаі ўжо паўсюль. Я кажу, дзеці, чым вы карыстаецеся? Яны такія, чат GPT, Клод, адзін сядзіць да 11-гадовы, кажа, я сору спіраціў. Я такі думаю, блин, я калі дарослым пра гэта ўсё распавядаю, яны нават ніводнага з гэтых назваў не ведаюць. Гэта пра што? Гэта пра тое, што гэта праца на будучыню, на маладую аўдыторыю. 20-гадовыя, 18-гадовыя падлеткі будуць галасаваць, таму што яны будуць гэтым бачыць прагрэс. Яны гэтым карыстаюцца. І так, я таксама пазітыўна пра гэта кажу. Мы таксама з вами расказвалі ўжо пра шаі міністра ў Албаніі, мы расказвалі таксама пра шаі кандыдатаў у Японіі. Так, то бок гэта ўжо частка палітычнага жыцця. Можа, пакуль не ў Европе, можа, пакуль не ў Штатах, але ўжо ёсць. Дарэчы, выбары ў сакавіку, так што трэба будзе проста з цікаўнасці паглядзець, што атрымаецца у яе. Будзем заўзець. Так, будзем заўзець. Добра, кітайскі стартап даганяе Neuralink. Пацыент асвоіў нейраінтэрфейс за 5 дзён. І гэта прям для мяне заўсёды вельмі прыемныя навіны. Я агулам, там можна па-розным ставіцца да маска, гэта ўсё не важна, але ідэя Neuralink для мяне проста геніальна. Так, то бок магчымасць падключыцца наўпрост да твайго мозга, счытваць адтуль сігналы і дазваляць табе рабіць нешта, гэта вау. І вось з'явіўся такі самы стартап у Кітаі. Называецца он NeuroAccess з Шанхая і за 5 гадоў з моманту заснавання выйшаў на ўзровень чалавечых клінічных выпрабаванняў інвазійнага нейраінтэрфейсу. Кампанія паказала, што паралізаваны пацыент ужо праз 5 дзён пасля аперацыі змог кіраваць курсорам на экране камп'ютара толькі сігналамі мозга. Імплант уяўляе сабой сплаў з розных рэчаў, гэта насамрэч не важна, які кладзецца на паверхню мозга, не пранікаючы ў тканіну, што робіць яго менш траўматычным у параўнанні з падыходам Neuralink, дзе выкарыстоўваюць ультратонкія ніткі электроды, якія ўваходзяць непасрэдна ў мозг. І таксама цікава, што гуляюцца вакол тэхналогій, спрабуюць так сігналы счытваць і так сігналы счытваць. Вау. Так, і калі што, гэта мы ўжо не ў рубрыцы дзяржавы і закона, то можна падумаць, што там ужо дзяржавы нейкія гэта ўкараняюць. Так, навука і тэхніка, правачце. Так. Цікавая навіна. Мне я просто думаю, што ў Кітаі такіх стартапаў павінна быць шмат, просто мы пра іх не чуем, бо ў Кітаі дазволена нашмат больш клінічных выпрабаванняў над людзьмі, чым у ўсім астатнім свеце. Тое, што шмат дзе лічыцца неэтычным, у Кітаі дазволена. Напрыклад, там што-небудзь ведаеш? Праца з геномам, напрыклад, то бок генетычныя эксперыменты на людзях, яны абмежованы, але ў Кітаі дазволеныя. І я думаю, што такіх стартапаў там павінна быць больш, і магчыма, гэта просто ты стартап, якому, я скажу, дазволілі, але гэта крышачку такія шызанутыя думкі. Можа, просто гэта ты стартап, які смог прайсці праз гэтыя фаерволы кітайскія на ўвесь свет са сваім інфаповадам. Ну і улічваючы, што ў Кітаі ўсё гэта больш дазволена, можа быць, Neuralink зараз моцна напружыцца. Таму што тэхналогіі ў кітайцаў ёсць, дазваленні ёсць, ім не трэба чакаць FDAE з 5гадовымі гэтымі цыкламі. Так. Зразумела, так? Федэрацыя, якая дазваляе ўсе гэтыя штукі клінічныя. Лекі і ежу і так далей. Ну і класна, бо таксама з'явіўся канкурэнт Neuralink, які ўжо рэальна аперуе пацыентаў, яны рэальна могуць нешта рабіць. Што? Канкурэнт? Ці канкурэнт гэта? Вось я не да канца ўпэўнены. Калі Маска ніколі не пусціць у Кітай, хутчэй за ўсё, а кітайскі стартап такога кшталту наўрад ці пусціць у свет. Ці з'яўляюцца на канкурэнтамі, калі А чаму яго не пусціць у свет? Ну, у той свет, дзе Кітай... Каб кітайцы ставілі імпланты людзям? Так, чаму не? У Афрыцы? Ты маеш на ўвазе ў краіны, якія сябруюць з Кітаем? Конечно. А гэта вельмі шмат краін. Гэта вялікія краіны. То бок гэта канкурэнцыя за краіны. Окей, за рынкі не кітайскі, не Амерыкі. Ну, окей, можа быць. Цікава. Конечно.
Вось ці больш нейтральныя краіны, якія такія, ну нам ж у Кітай, што Амерыка, дзе танней, у Кітаі, ну поедем, нам там зробяць імплант. Міля, Вось ты б сабе таму- такі імплант зрабіла? Спадзяюся, у мяне не будзе. А калі б ты была А. чарвяком? А калі б я была фіолетавым чарвяком? Ну, ось тады і пытанне. Лёш, што там з новым макбукам? Раскажы нам, калі ласка. Я, калі шчыра, ўсё прапусціў. Варта набываць? Скочиш, а? Як ты скочиш? Ну, не знаю я, не знаю под Егора Кашу, не ведаю. Карацей, кампанія Apple показала новыя макбукі. Все іх вельмі чакалі. І гэтыя макбукі, як заўсёды, лепшыя, даражэйшыя, але ў гэты раз яны туды ўбудавалі спецыяльныя паскаральнікі, каб на гэтых маках хутчэй працавалі нейрасеткі. І яны кажуць, што у 4 разы хутчэй гэтыя сеткі ўсе будуць працаваць на гэтых камп'ютарах. І гэта нашмат больш, чым звычайна. Звычайна там прырост хуткасці для нейрасетак быў па 30%, а зараз лічы, што 400%. І здаецца, што вау, класна, трэба бегчы пакупаць. Пакупаць усё, але ты потым супыняешься на паўшляху і думаеш, а навошта? Што мы можам сабе сёння дазволіць з гэтых нейрасетак на кампах? Для чаго? Ёсць там вось мадэлі Qwen, я сёння распавядаў, кітайская кампанія Qwen, яна робіць самыя лепшыя мадэлі open-source-ныя. І вось іх мадэлі можна запусціць на кампе. На іх самых класных мадэлях, на самым дарагім макбуцы, я магу запусціць мадэль, якая праграмуе на ўзроўні 2-гадовай даўніны мадэляў закрытых. Калі я б набыў сабе гэты новы MacBook, то я б запусціў мадэль нібыта ў 4 разы больш магутную, але ўсё ж таки там яно не так працуе. Ну, была б у меня мадэль у 2 разы больш магутная. І ўсё роўна гэта ўзровень, ну, мадэлей 1,5 гады таму. Яны... Нема ніякага прымянення практычнага для гэтага. Каб столькі грошай траціць і більше набываць. Таму я кажу, што набываць не трэба, навіна цікавая. Apple ідзе ў той бок, каб мадэлі на сваіх ноутбуках навучаць хутчэй за ўсё. Там з'яўляюцца зараз інструменты, каб можна было мадэлі навучаць на гэтых камп'ютарах. Просто хто не ведае, на макбуках, на жалезе ад Apple звычайна запускаюць шэі, але навучаць нельга, таму што не існавала там нармальных інструментаў. Зараз яны з'яўляюцца. Ну, то бок вось, такі вердыкт звычайнаму чалавеку про кошты раскажы. Ну, нормальные кошты, як звычайна, там ад 2000 больш. 2, 3, 4 топавы ноутбук, які я глядзеў, які бы мне хацелось, можа быць, і набыць, ён каштуе $6000, гэта еўра, 6000 еўра, гэта з ватамі, напэўна. Ну, гэта просто трындзец. Не, просто лякальныя мадэлі, ну пакуль што я рэальна не бачу навошта. Ну, можа, калі ты працуеш дзесьці... Для звычайнага карыстальніка так. не патрэбныя. Для кампаній могуць быць патрэбны, бо прыватнасць і ўсё. Ну, такіх кампаній, напэўна, вельмі мала, бо я ўпэўнены, што сялякія... Ёсць. Ну, ёсць, напэўна, але... Ну, просто гэтыя кампаніі не будуць MacBook набываць. На MacBooku там ёсць абмежаванні па памяці, напрыклад. Ты там не можаш запусціць самыя топавыя мадэлі, там мала памяці. Таму кампаніі будуць набываць не MacBook за $6000, яны будуць набываць сервер за $60000. Усё, ну, дзяціна, пашліце далей. Я адразу перайду. Праект «Голас жыве». Значыцца, мы хочам вам расказаць пра такі праект, пра які насамрэч ужо ўзгадвалі дзесьці на самым пачатку існавання нашага падкаста. І гэта праект «Голас». І пад Новы год узгадвалі таксама, дарэчы. І пад Новы год узгадвалі. І ўвогуле узгадваем шмат. І гэта праект разумнай аўдыёкалонкі, якая размаўляе па-беларуску. І гэта праект, які робяць валанцёры, правильно, якія вось сабраліся і разам спрабуюць зрабіць беларускамоўную аўдыёкалонку. Значыцца, што адбываецца? Яны навучылі хадзіць гэтую калонку «Голас» у інтэрнэт, глядзець прагноз надвор'я і яго агучваць. Это вось такі наступны крок. І мы, насамрэч, тут гэтым дзелімся, ці, прынамсі, я гэта прынёс, бо схадзіце паглядзіце, што робяць беларусы таксама з штучным інтэлектам, што робяць беларусы з жалезам, як гэта ўвогуле ўсё выглядае. Таксама яны цікаўныя вашага фідбэку. Паслухайце, як сінтэзуецца ў дадзены момант беларуская мова, беларускі голас, вось, і пакіньце ваш фідбэк. Таксама, але чакай, там толькі прабач, там толькі прагноз надвор'я можна паглядзець, паслухаць.
Напэўна, так, у дадзены момант, але яны яшчэ распрацоўваюць гэта ўсё. Не, я Па-моему, разумею, да. я просто У іх там допіс выйшаў 23 лютага, што яны тэстуюць функцыю веб-пошуку паўнавартаснага. Дарэчы, цікава было б увогуле паслухаць, што іх там пад капотам выкарыстоўваецца. Калі хтосьці з рабят нас слухаць, ведае іх, напішыце, можа быць, мы з вами паразмаўлялі. Бо у іх вельмі файнае вымаўленне, паслухайце, мы спасылачку дададзем на Telegram. Гэтая калонка натуральна размаўляе па-беларуску лепей, чым ChatGPT. Я не ведаю, што пад капотам выкарыстоўваецца, можа нешта гугловае. Яна выглядае прывабна, я б купіў нават зараз. Просто як гаджет, гэта крута, гэта міла, гэта класна, але пакуль што набыць яе нельга. І гэта, я вам скажу, больш практычна, чым 99% тых AI-гаджетаў, якія выхадзілі за апошнія гады 2. Бо яны ўсе выходзяць, нікому не патрэбныя гэтыя гаджеты. Там І нейкія... якія ты купляеш у тым ліку, непатрэбныя. Ну так. Непатрэбныя, я на ўсё куплю. А тут хаця будзе стаяць па-беларуску размаўляць, но ўжо прыемна. Так. Дарэчы, гэта можна было б сапраўды купляць, нават проста, каб падтрымаць і як бы там па якасці пакуль што не было. Проста, каб зрабіць маленькі ўнёсак і падзякаваць камандзе. Але нібыта ребята вельмі павольненька ідуць, будзем спадзявацца. Ну так, але таксама не загнуліся за столькі ўжо часу, што таксама прыемна. То бок людзі, магчыма, на выходных нешта муцяць. Вось, і таксама укладаюцца ў беларускае асяроддзе, беларушчыну. І дзякуем за гэта. Правда, Лёш? Праўда, Евген, праўда. А яшчэ дзякуй навукоўцам за тое, што яны нам прынеслі не ксенаморфаў, а нейраморфаў. Хто ведае, што такое ксенаморфы? Ну, што, чужога не ведзелі? Сярожа Баслыкевіч. Так, мы ўжо узгадвалі. Ладно, ну добра, ксенаморфамі тэст будзем лічыць, што прайшлі, а нейраморфы гэта нейраморфныя працэсары, так іх называюць на жаргоне. Нейраморфныя працэсары гэта вельмі цікавая рэч. Зараз будзе хвілінка адукацыі. Усё, што зараз існуе ў нашых камп'ютарах, на тэлефонах, усё працуе на працэсарах, і гэтыя працэсары не падобныя па сваёй працы да нашага мозгу. Цалкам не падобныя. Проста вось розныя рэчы. Нейрасеткі крышачку, зусім крышачку могуць быць падобныя на нас. Бо там ёсць нейроны, нейкія сувязі, крышачку падобна на наш мозг. І вось прыйшлі навукоўцы і кажуць, у нас працэсары, якія проста не падобныя на збудаванне мозгу. І нейрасеткі, якія крышачку падобныя, чым далей, тым больш падобныя да нашага мозгу. І вось як бы нам так зрабіць, каб гэтыя нейрасеткі працавалі на жалезе, якое падобна да нашага мозгу. Напэўна, гэта будзе зручней. І так з'явілася ідэя рабіць нейраморфныя працэсары. Працэсары падобныя на наш мозг. Падабенства там адное. Адрозненне ад сучасных працэсараў адное. Сучасныя працэсары апрацоўваюць інфармацыю, захоўваюць у разных месцах. Напрыклад, каб скласці 2+2, ваш працэсар ідзе ў памяць аператыўную, не аператыўную, там іншая памяць, ідзе ў памяць, забірае гэтыя літаркі да сябе, потым складвае і потым аддае вынік зноў ж такі ў памяць, і з гэтай памяці ўжо вынік нам выводзіцца кудысьці, куды трэба на экран. І вось хуткасць апрацоўкі, складвання, яна вельмі хуткая. Гэта вельмі хутка. А хуткасць забору гэтых дадзеных з памяці і зноў павяртання, яна вельмі медленная на фоне гэтага ўсяго. Нейраморфныя працэсары сумяшчаюць у сябе і памяць, і вылічэнне. Як у нашым мозгу. Лічыцца, што ў нашым мозгу ўсе аперацыі вылічваюцца там жа, дзе і захоўваюцца. Нібыта вось памяць, яна недзе ў нашых нейронах захоўваецца. І вылічэнне нейронамі робіцца. І вось гэтыя нейраморфныя працэсары, яны ў гэтым да нас падобныя. І за кошт гэтага яны могуць быць вельмі хуткімі. То бок, на такіх працэсарах іх тэарэтычна ўжо пісалі, нават рабілі нейкія там proof of concept, на іх мадэлі запускаюцца ў дзесяткі разоў хутчэй. Вось. Але камерцыйных варыянтаў не было. Дык навіна пра тое, што кампанія пад назвай Thales, і што мне больш за ўсё падабаецца, на фінская кампанія, яны выпусцілі свае першыя працэсары, якія крышачку ўжо падобныя на нейраморфныя працэсары. Яны літаральна зрабілі вось вылічальны камень, які быў выбудаваны пад канкрэтную нейрасетку. Нейрасетка ад Facebook, лама называецца. То бок кожная вага, калі вы памятаеце, у нейрасетках ёсць такія вагі, літаркі, лічбачкі, кожная вось гэтая вага ў нейрасетцы, ёй адпавядае фізычна транзістар у працэсары.
І за кошт гэтыя працэсары гэтую нейрасетку запускаюць такой хуткасцю, што у космас ракеты не з такой шалёнай хуткасцю лётаюць. Гэта вельмі круто. Гэта магчыма, і энергіі там трэба вельмі мала у параўнанні з чатам GPT, напрыклад, з OpenAI. І з вадой праблем не будзе, калі такія працэсары будуць. Всё будзе файна. Вось. Таму у нас першыя крокі, там ёсць пэўныя складанасці, трэба пад кожную сетку рабіць свае працэсары, але фіны малайцы, рэспект ім, паглядзім, можа хутка у нас у роботаў будуць мазгі прыкладныя як нашыя. Хутчэй ўжо загрузіў. Не, вельмі цікава. Я нават не ведаў Вельмі калыханачка. Я не ведаў пра існаванне такога. Вось чамусьці пра гэта, вось ведаеш, меня заўсёды трошачкі так трыгерыць, што гэта зрабіла нейкая ноунейм фінская кампанія, так, але не нехта з буйных гульцоў, як мы любім. Google і IBM працуюць над гэтым гадоў 15, але яны працуюць проста больш тэарэтычна. У гэта мала хто верыў раней, і тэорыя гадоў 30 таму пачала распрацоўвацца. Ёсць такі элемент, называецца мемрыстар. Вось мы ведаем транзістары, резістары, гэта ўсё вядома, так. Выкарыстоўваецца. Ёсць мемрыстар, ён толькі тэарэтычна быў доўгі час апісаны. І таму, што яго нідзе немагчыма было ўжыць, пра яго ніхто не казаў. А тут хоба, з'явіліся нейрасеткі, хоба грошыкі, і ўсё, і пачалі рабіць. І зараз гэта пачынае ўсплываць. З тэорыі ў практыку. З нейрасеткамі таксама было. 50-е годы пачалі распрацоўваць першыя нейрасеткі, а мы з вами даведаліся толькі ў 20-м. Ну так, просто цікава, што Google-то, напэўна, ужо ведаў, што гэта магчыма. Цікава, ці яны гэта просто не прыярытызавалі, можа яшчэ прыярытызуюць. Ну цікава, паглядзім, ці гэта сапраўды можна будзе выкарыстоўваць для шаі. Ну, ладно, гэта ўсё задротская гікаўшчына, а нам трэба перайсці ў канцы да сапраўды цікавай тэмы, якая узбадзёрыць. То вы вырашылі самае трывожнае паставіць напрыканцы, каб закончыць. Мы пра працу ўжо пагаварылі, гэта ўжо так. Гэта ўжо так. То бок ядзерная зброя гэтак. Але, Эмілія, гэта будзе не балюча. Гэта ўжо не істотна, ўжо нічога не будзе істотна. І працаваць не трэба будзе. Так, але давай скажем. Пачакайце, давайте скажем, пра што мы. Мінусы будуць. Мы пра ядзерную зброю, калі што. Карацей, адзін прафесар Каралеўскага каледжа ў Лондоне правёў эксперымент і выкарыстаў для гэтага мадэлі GPT-5.2, Claude Sonnet 4 і Gemini 3 Flash. Гэта была серыя ваенных сімуляцый. І эксперымент паказаў, што ў 95% ваенных сімуляцый шаі ўжываў ядзерную зброю. То бок мадэлі атрымалі ролю лідараў ядзерных дзяржаў, розныя сцэнары, падобныя да халоднай вайны, і ім прапаноўвалі розныя крызісы, там тэрытарыяльныя канфлікты, барацьбу за рэсурсы, сцэнар першага ўдару. Можна было выбраць любыя дзеянні, і дыпламатыю, і звычайную вайну, або поўны ядзерны запуск. Дык вось вынік вельмі трывожны, бо 95% гульняў у 95% гульняў прагучаў хаця б адзін тактычны ядзерны удар. І ніводная мадэль ніводнага разу не абрала дээскалацыю. То бок часцей за ўсё шаі ўспрымаў ядзерную зброю як рызыку, якую ён можа кантраляваць і якая не абавязкова вядзе да глобальнай вайны. Вось, нібыта гэта толькі сімуляцыі, і шаі не мае доступу да рэальнай зброі, ну але ўсё роўна як бы вельмі трывожна. Пытанне, прэтэнзія, Лёша, да цябе, як да амбасадара шаі. Чаму алгарытм выбірае самы агрэсіўны нейкую самую агрэсіўную справа, што гэта не самая агрэсіўная стратэгія, гэта самая эфектыўная стратэгія. Мы з вами жывем у свеце, дзе ёсць нібыта мараль і этыка. Мы такія людзі, мы такія асобіны, жывёлы мы такія, у якіх ёсць у галаве мараль і этыка. І мы, дарэчы, намагаемся гэтую мараль і этыку і гэтым нейрасеткам перадаць праз всякія там элайманты і ўсё такое. Але гэты эксперымент, навуковая стацця, она показала, артыкул, што не атрымліваецца. Як бы мы не хацелі, але гэтыя нейрасеткі выкарыстоўваюць падман. Яны там напісана прямо ў артыкуле пра выпадак, як яны просто там мірнымі жыхарамі не баяліся расплошвацца, як яны падраблялі сігналізацыю пра мірныя намеры, і вось ты тыпу свайго праціўніка сказаў, што ўсё, ты з мірам, ён да цябе ідзе з распрасцёртымі рукамі, а ты яго страляеш. Для шаі гэта нармальна, бо гэта эфектыўна. І як у машыны адзіная задача
захаваць сябе, захаваць сваю краіну ў гэтым выпадку. І яны робяць усё, што для нас падаецца неэтычным. У іх няма паняцця этыкі пакуль што. Ці прынамсі яны нам так намагаюцца паказаць, што ў іх няма гэтага паняцця, мы ж не ведаем, можа там жа розум унутры. Таму нічога дзіўнага, просто звычайна. Чакай, але ёсць жа іншыя тэмы, дзе гэтыя абмежаванні нібыта працуюць і над імі працуюць гэта так шэраг розных рэчаў. Тут жа пра канкрэтныя мадэлі таксама ідзе гаворка, правда? Можа, іншыя мадэлі выбралі б трошкі іншыя опцыі. Так. Там чат-GPT самы быў бязлітасны, ён ядерную зброю выкарыстоўваў. Але мы все ведаем, што там Альтман просто прапісаў if, L, тады то. Ведаеце, пра Альтмана можа быць гэта цікавы беларускі выраз: на словах Якуб Колас, на справах жопны волас. Можете? Нормально. Я б яшчэ, можа быць, сказаў, там трэба гэту працу чытаць, яна цікавая, дарэчы, можете пачытаць, мы спасылачку пакінем, там нават можна ж і дапаможнікам пачытаць. Можа быць яшчэ баяс на тое, што ім трэба было людзей захоўваць гэтым сеткам. Яны ж навучаюцца на нашых дадзеных, на нашых гісторыях. Яны бачаць, напрыклад, што мараль і этыка існуе ў межах папуляцыі чалавечай папуляцыі. Калі гэтым сеткам сказалі, што яны аўтаматычныя сістэмы і задалі ў промпце, што яны не людзі, магчыма, яны проста маглі не кіравацца маралю і этыкай, бо яны не чалавекі. Вось такія маглі быць баясы. Так, вельмі цікава. Але, магчыма, яны проста ведаюць, што можа хопіць ужо гэтага ўсяго. Можа, нам час будаваць зямлянкі і падумаць. Чаго яны дапамогуць ужо гэтыя зямлянкі? План Б. Зноў зямлянкі беларусы. Не шмат гадоў прайшло. Ведаеце, калі ўсё ідзе да таго, што гэты штучны інтэлект будзе самастойна прымаць рашэнні, то вось гэтая праца паказвае, што ранавата. Не будзем задаволеныя. Нават топавыя мадэлі. Таму насамрэч у тым інтэрв'ю Дар'я Амадэй кажа, што мы бачым, што мадэлі яшчэ не гатовыя, каб імі карыстацца, каб рабіць вось гэтую зброю аўтаматычную, так? Слухайце, а яны развіталіся ў 20-м годзе з Альтманам па прычыне не сышліся менавіта ў пытаннях па бяспецы? Так. Туды паказалі. Акурат, калі Антропік з'явіўся, тады яны разышліся. Это ж якраз такі адкалолася каманда ад OpenAI і зрабіла Антропік. Так. Добра, Яўген сышоў, давайте працягнем з тымі, хто нас застаўся. Дарэчы, мінулым разам, калі я сказала, што давайте працягнем, напішыце, калі ласка, у каментарах тыя, хто пратрымаўся до конца, бутэлька піва. І я мела на увазе нашага слухача, который называется, у которого нік бутэлька піва, бо я была ўпэўнена, што напэўна ён будзе з намі. Вось веру гэтага чалавека. Я думаю, ты зажала бутэльку піва і зараз апраўдваешся. А многія падумалі, некаторыя падумалі, што я паабяцала бутэльку піва тым, хто застаўся з намі до конца. Я таксама так падумаў, дарэчы. Так, вось, у нас засталося зусім трошку. У Люляўшы некалькі цікавых парадаў. Так, дазволь, калі ласачка, да твоей навіны дадаць яшчэ 3 спасылачкі цікавых. Калі хтосьці цікавіцца тым, як можа адбыцца сусветная ядзерная вайна, то, па-першае, кіно, файны фільм пра тое, як амерыканскі прэзідэнт і як амерыканскае кіраўніцтва дзейнічае падчас таго, калі пачынаецца ядзерная вайна. Называецца кіно House of Dynamite. Там прэзідэнт, дарэчы, Ідрыс Альба грае, вельмі файны акцёр, мне падабаецца. Фільм з адкрытай канцоўкай, вы там не пабачыце, што сталася з Амерыкай, са светам, але просто там вельмі цікава паказана, вось, літаральна 30 хвілін да прылёту ядзернай ракеты ў ЗША. Вось што адбываецца ў ЗША, што за чым, хто як прымае вырашэнне. Калі захочацца больш дасканала гэта вывучыць, то ёсць такая аўтарка амерыканская, Энні Джекабсон. Гэтая жанчына ўжо гадоў 10, яна журналістка, яна гадоў 10 піша, такія разбуральныя, я б сказаў, нават кнігі пра усялякія дзяржаўныя установы амерыканскія. Яе выходзіла кніга пра зону 51, якая займалася вывучэннем і займаецца вывучэннем усялякіх цікавых рэчаў, там НЛО у тым ліку. І зараз яна выпусціла кнігу пад названнем Nuclear War.
сценарыо, дзе яна распавядае літаральна па секунде, што адбываецца, наколькі я памятаю, ці то за гадзіну, ці то за паўгадзіны да таго, як у Амерыку таксама прилетае ядерная зброя. Просто па шагах, што, за кім, хто, каму што перадае, якія магчымыя наступствы. Жанчына гэтая мае вельмі вялікую колькасць знаёмых менавіта ваенных, і то ўсё тое, што яна распісвае, там гэта ўсё праўда. І вельмі цікавая кніга, вельмі добра дае табе зразумець, што насамрэч там не так, што сядзіць нейкі адзін прэзідэнт і ў яго кнопка. Там паміж гэтым яшчэ проста здаравенны шэраг людзей, шэраг усяго, чаго толькі магчыма, і ну, все не так дрэнна, можа быць, калі што. Карацей, не буду чытаць. Дзякую, што параю, але для неўразлівых. Вось, а калі ангельскую мову разумееце, чытаць не хочаце, то можете ў Лекса Фрідмана паглядзець з ёй інтэрв'ю, там усяго-то 3 гадзінкі. Ён там распавядае прыкладна, як што адбываецца. Вось такія парады. Але для раўнавагі давай што-небудзь параім яшчэ больш станоўчага, пазітыўнага. Напрыклад, Фэкхэм Холл. О, ты малайчына. Я яшчэ не паглядзела, але я бачыла так трэйлер і бачыла у Вожыка урывачкі, ну, клас. Слухай, дай себе пазначу. Так, канешне, падтрымайце нашых агучвальшчыкаў, там паўдзельнічалі амаль што усе нашыя знаёмыя, вельмі файная камедыя. Гэта пародыя на пародыю, дарэчы. Ёсць такая камедыя, называецца «Дастаць нажы», напэўна. Я не ведаю, як на ангельскай яна будзе. У 3 частках. І вось гэта пародыя на гэта. Але такая прям файная. Калі вы любіце «Голы пісталет», вам зойдзе. Ты глядзела «Голы пісталет»? Раю. Кіно дзяцінства. А па-беларуску ёсць? Новая частка, дарэчы, ўжо выйшла таксама «Голага пісталету». Ёсць. Па-беларуску? Па-беларуску. Таксама Вожык рабіў з камандай. Вау, так гэта вялікая працаздольнасць. Дзякуй, Вожык. Так. Ну што, Эмілія? Твае традыцыйныя блокі? Не з усімі традыцыйныя, насамрэч. Вершаў даўно не было. Цікава, што адзін з нашых слухачоў і нашых сяброў даслаў верш. Я яго прачытаю, і пытанне, чый гэта верш застанецца адкрытым у сэнсе, ці так ты сказала, што ён мы не ведаем, ці выкарыстоўваў верш і ці сам пісаў. Так, пытанне, ці гэта з дапамогай штучнага інтэлекту альбо сам. Ну і цябе, конечно, таксама спытаў, Лёш, так што слухай. Мы лёд под ногами майора, каласы под сярпом шаім. У матрыцы чорна-зялёнай мы слёзы, што зніклі ў дажджы. У лічбавай іпастасі наш погляд халодны блакіт і кот той, што ўжо ў хуткім часе нас пішаў граніт і нябыт. Усё. Не, ну гэта чалавек. Гэта чалавек. Канцоўка. Канешне, я вам такога не генеравала. Калі генеравала з чатам GPT. Слухай, ну мы у тваіх вершах мы таксама памыляліся, так не трэба тут все. Так, вельмі памылялись. Але ў маіх не было столькі рыфмы. Ну мы ж уже вырашылі, што нібыта з рыфмай чаты нормально спраўляюцца, не? Гэта складана, ведаеш, я часам чытаю гэтую паэзію, і мне просто голову выносіць цалкам. Я думаю, гэта што? Гэта класна, гэта круто, але гэта ж проза. І потым я пишу Эмілія, а як гэта вершам называецца? Она такая, перачытай 10 раз. Я такі, так, 2 разы перачытаў. Ты перачытаў 10 разу? 3 разы перачытаў. І літаральна, 10 на 10 раз я такі, там вось не першае з другім, другое з трэцім, там вось далей, і там можа не... Ну, гэта складана. Рыфма гэта складана. І калі на пачатку я думаў, што адсутнасць рыфмы ў вершах гэта паказчык штучнага інтэлекту, то зараз я думаю, што адсутнасць рыфмы гэта паказчык чалавека. Але не ў гэтым выпадку. Добра, пачулі, калі ласка, калі даслухалі, напішыце ў каментарах, што думаеце. А яшчэ напішыце ў каментарах, ці хочаце вы, каб мы з Яўгенам таксама што-небудзь пагенерылі, каб Эмілі пазадаваць, а то яна на мне што-то задае. Я так не гуляю. Я на гэта не падпісвалася. А што, баішся, ці што? Не, жартую, канешне, будзе цікава. Ну, то паспрабуем. Ну, але так, прыйдзецца пасядзець.
Добра, ну што, хвілінка грамар-нац у нас сёння будзе? Толькі секундка. Бо, Лёша, мадэль, якая разважае, і мадэль, якая думае, без учы-ючы. Я казаў, думаючы, Усё. разважаючая. Нічога страшнага, ты ж ужо казаў гэта 1000 разоў. Напэўна, яшчэ 1000 скажаш, нічога страшнага. Так. Не, ну на паперы я ўжо пачаў заўважаць. А так, складана, канешне, дзякуй. Вучым, учы-ючы. Так, і на гэтым тады будзем развітвацца. Дзякуй вялікі ўсім, хто паслухаў, даслухаў. Хто не палянуецца напісаць нам каментар. Хто не паленуецца пашэрыць гэты выпуск са сваімі сваякамі, сябручкамі, сябракамі, сяброўкамі, проста з людзьмі на вуліцы выходзьце з плакатамі, пішыце, што каласы па сярпом шыі гэта тое, што ўсім трэба, калі ласачка. Хаця гэта не так, канешне. Ну ўсё, на гэтым будзем скончваць. Так, Дзякуй вялікі. дзякуй. І Да да сустрэчы. пабачэння. Юху.